Radio.fm. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў жывым эфіры, гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарадыё і сайта bel.biz пра маладых дзёрзкіх прадпрымальнікаў і смелых інвестараў, якія ў іх вераць. У студыі, як заўжды, рэдактарка Белбіз Юлія Няхай. Прывітанне. Прывітанне, Павел. Юлія і наш сённяшні госць Ярослав Лихачевский, SEO стартапа DeepD, які распазнае хваробы па фатаграфіях вачэй. Прывітанне, Ярослав. Прывітанне, Паша. Сёння ў нас проста свята. Ярослав беларускамоўны стартапер. Таму, проста бальзам на душу. Ярослав, другі раз запар мы запрашаем чалавека, які звязаны з медычнай тэмай, які працуе з выявамі і нейкім чынам і з дыягназамі для людзей. Вось у мяне адразу такое пытанне. Гэта значыць, што гэта нейкае залатое дно, вось гэтая медычная тэма, стартапы на сутычках выяваў штучнага інтэлекту. Ці гэта проста так супала? Я шчыра лічу, што гэта сапраўды залатое дно. Адзінае, што яно досыць глыбокае, да яго трэба дакапацца. То бок да дна далёка. Да дна далёка, але паспяховасць стартапу ў першую чаргу вызначаем рынок. Чым больш рынок, тым больш магчымасцяў у стартапа. А медыцына гэта заўжды адзін з найбуйнейшых рынкаў ва ўсе часы, і таму нічога дзіўнага тут няма. А што тычыцца выяваў і машыннай апрацоўкі выяваў, то гэта, як гэта называецца, cutting edge of technology. Гэта самыя апошнія тэхналогіі, гэта тое, што стала даступна літаральна недаўна, пару год таму, і яшчэ вельмі шмат чаго трэба зрабіць у гэтай галіне, таму ёсць магчымасць гэта імплементаваць у медыцыну, і таму зараз гэта ляціць. То бок з боку тэхнічнага гэта стала даступна недаўна, і рынок ацэньваецца як, у прынцыпе, ўсе людзі планеты Зямля, збольшага. Гэта тое ж самае, што сказаць, што ты піліш прыкладанне для ўсіх коцікаў і сабачак, але, не для ўсіх. Не, тут сэнс у тым, што я не ведаю. Некія гульні, і там я нічога не хочу сказаць кепскага пра гульні і ўсё такое, але медыцына гэта тое, што патрэбна людзям заўсёды і ад чаго яны не могуць адмовіцца. Ад гульняў могуць. Гэта нейкая базавая патрэба, якая людзям заўжды патрэбная. Неважна. Так, вось. А ў вашым выпадку які быў шлях да разумення таго, што вось тут трэба капаць, тут трэба распрацоўваць? Бо я ведаю, што DeepD, пра які мы зараз паговорым, гэта далёка не першы праект, ці проста не першы? Не ведаю, далёка не першы. Тут складана з ацэнкамі. Дзе далёка, дзе недалёка. Які быў шлях? Ці адразу вы, калі пачалі ім займацца, разумелі ўжо перспектыўнасць? Ці гэта быў нейкі стрэл у паветра, які раптам трапіў у яблык? У разумных кніжках пішуць, што спачатку трэба вылучыць праблему, потым пачаць вырашаць. Мы, як заўжды, зрабілі ўсё наадварот. Мы з калегамі знайшлі клёвы інструмент. Ведаеш, бой-стойс, нам цікава цацкацца з рознымі штукамі. Мы знайшлі інструмент, нейрасеткі. Клёва, яны моцныя, яны шмат чаго могуць зрабіць, што можна зрабіць. Першая ідэя была таксама ў такой напаўмедычнай сацыяльнай сферы. Мы хацелі рабіць дэкодер для мовы жэстаў, для людзей з абмежаваннямі па слыху. У нас гэта не атрымалася. Мы пачалі искаць, дзе яшчэ якое прыкладанне для гэтага можна зрабіць. А мне пашчасціла, што яшчэ адзін крок у бок. Чаму ў Беларусі медыцынскія стартапы, медыцынскія тэхналагічныя стартапы
пачынаюць так развівацца, іх становіцца пэўная колькасць, таму што у нас сапраўды неблагія інжынеры-распрацоўшчыкі, і у нас сапраўды неблагая медыцына у плане навукі, у плане адукацыі. То бок я не бяруся ацэньваць, як гэта працуе на практыцы, але у плане навукі і адукацыі у нас добрая спадчына, і у нас сапраўды добрыя медыкі, якія могуць свае мазгі ў гэта ўкладаць. Таму у нас у краіне вельмі добрае асяроддзе для развіцця медыцынскіх стартапаў, і з гэтым нам пашчасціла. Вось. Мне пашчасціла яшчэ больш, у мяне мама доктар. А чаму не атрымалася з мовай жэстаў? Здаецца, ідэя крутая. І я так разумею, што это мусіла працаваць неяк так. Наводзіш смартфон на чалавека, які размаўляе мовай жэстаў. А зараз нейкі ёсць стартап на гэтую тэматыку? Ёсць. У нас было две праблемы, з якімі мы сутыкнуліся. Па-першае, мы для любога machine learning стартапа перш-наперш патрэбны добры датасет. Гэта тое, пра што вы размаўлялі мінулую пятніцу ўжо таксама. Мы не знайшлі добрых датасет, і гэта нас вельмі запаволіла. А па-другое, мы не змаглі прыдумаць бізнес-мадэль добрую для гэтага і не знайшлі падтрымкі амаль ні ад каго, таму... То бок ёсць сапраўды людзі, якія размаўляюць мовай жэстаў, але няма людзей, якія пагадзіліся плаціць за тое, каб іх разумець. Я упэўнены, што любую задачу можна вырашыць, і гэту таксама, мы проста не вырашылі. А з вачамі, з офтальмалогіяй усё было куды больш відавочна, таму што, зноў-такі, у мяне мама доктара офтальмолог. Відавочна, тут нават ёсць каламбур. Што было відавочна. Ладно, прабачце. То бок, мама доктар офтальмолог, і я вырас сярод офтальмолагаў, і таму вельмі лёгка, спачатку іх трэба было пераканаць у тым, што мы не наркаманы, і гэта сапраўды можа працаваць, таму што яны першы год, напэўна, амаль, яны казалі, якія камплюкцеры, не дурыце галавы, машына не можа у медыцыну. Як чалавек. Вось. Потым мы пераканалі, што яна не як чалавек, але яна можа выконваць нейкія вельмі вузкія функцыі, але выконваць іх вельмі добра. І пасля гэтага яны зацікавіліся, і з'явілася магчымасць атрымаць іх экспертызу, якая вельмі каштоўная, якая дапамагла пачаць будаваць прадукт. І ў выніку мама нават паехала ў акселератар разам з Ярославам. То бок гэта сямейнае прадпрыемства. Ой, у нас вельмі сямейнае прадпрыемства. Гэта іншы бок пытання. Мама ўрэшце рэшт То бок яе захапіла праца над стартапам. Яе захапіла не адразу. Яна прыехала ў акселератар ужо за палову праграмы. Але чым больш мы гэтым займаліся, тым больш я гэта захапляла, і ўрэшце рэшт яна стала паўнавартасным кафаундерам. Але раскажы увогуле, у чым сэнс вашай праграмы? Як яна працуе? Насамрэч усё вельмі проста. Всё геніяльна проста. То бок, сярод мільёна магчымасцяў, якія ёсць, мы вырашылі вылучыць вельмі вузкі сегмент, пачынаць з яго. Калі ў нас усё атрымаецца і запрацуе, тады мы зможам пашырацца. Гэтым сегментам мы выбралі дно вока, глазное дно. Яно ўжо сетчатка, яно ўжо фундус, яно ўжо рэціна. Гэта задняя частка, калі вока гэта такі шарик, то вось тут у нас зрачок. Самое главное, что я уже по-русски скажу, это единственный участок на нашем теле, вот как ты рассказывал в интервью, на котором видны все кровеносные сосуды. То есть видно, вот, что происходит в нашем организме. Там вельмі шмат. Але мы пачынаем з простага, мы пачынаем з хваробы вока, і большасць, вось гэта задняя частка вока, яна з'яўляецца
як матрыцай у фотоапараце, і менавіта яна адказвае за тое, што мы бачым. Калі там з'яўляюцца нейкія праблемы, гэта адбіваецца на нашым зроку. Таму усе самыя складаныя і кепскія хваробы знаходзяцца менавіта там, і дактары, яны сканяць сетчатку для таго, каб выявіць гэтыя хваробы. Мы гэтыя самыя сканы, выявы апрацоўваем машынна і знаходзім там нейкія кровападцёкі, нейкія яшчэ там кепскія рэчы, якія ўплываюць на зрок. То бок, нічога складанага. Але наколькі гэты спосаб дыягностыкі надзейны? І калі надзейны, дык чаму медыцына дагэтуль не карыстаецца ім, паўсюль? Да, калі можна па воку зразумець, чым хварэе чалавек. Так, давайте не разганяцца так хутка. Гэта тычыцца збольшага... Мы зараз размаўляем пра хваробы вока. То бок можна зразумець, як хварэе вока, а не як хварэе ўвесь чалавек. Як хварэе ўвесь чалавек, гэта іншыя ўжо матэрыі. Мы кажам пра хваробы вока. Але ёсць вельмі вузкі сегмент спецыялістаў, якія называюцца нейраафтальмолагі, якія па сетчатцы могуць прачытаць нейралагічныя захворванні, то бок захворванні мозга. Яшчэ тое, пра што Юля толькі што сказала, на сетчатцы бачныя крывяносныя сасуды, і па стане крывяносных сасудаў можна дыягнаставаць стан сэрдечна-сасудзістых сістэмы. Да, сэрдечна-сасудзістай сістэмы. Але гэта тое, што ў людзей кепска атрымліваецца, але менавіта гэта задача можа атрымацца ў машыны значна лепш, таму што яна прасцей знаходзіць карэляцыі паміж выявай і станам. Таму гэта у перспектыве для нас вельмі добрыя магчымасці. Сябры, пра перспектывы мы паразмаўляем праз кароткага перапынка на песню і выпуск навінаў. Нагадваю, што гэта стартапніца Юлія Няхай і Ярослаў Ліхачэўскі ў нашай студыі. Мы размаўляем пра DeepD, і гэта стартап, які распазнае хваробы па фатаграфіях вачэй, хваробы вачэй па фатаграфіях вачэй пакуль што, але паразмаўляем падрабязней праз гэты перапынак. Заставайцеся з намі. Человек, закатанный в асфальт, раздавленный неистовым давлением. Я мягкая, податливая сталь, объект с дистанционным управлением. Я инструмент в трясущихся руках у тех, кто прячет собственные тени. Я оптимист, но мною движет страх. Я машинист, напуганный тоннелем. Как можно быстрее, по возможности тише, от безумных идей по съехавшим крышам, откатиться волной обид и погромов. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. На ТЛЦ запусцілі кампанію па зборы грошай на Дзень волі 2019. Арганізатары разлічваюць сабраць мінімум 50 000 рублёў. Менш чым за гадзіну з моманту старту краундфандынг кампаніі беларусы ўжо ахвяравалі 600 рублёў. Арганізатары гатовыя правесці свята пры любых сцэнарах развіцця падзеяў у Беларусі.
Аварыя сёння адбылася на Лагойскім тракце ў раёне вуліцы Севастопольскай. Нісан сутыкнуўся з трамваем, кіроўцу легкавушкі павезлі ў бальніцу. У Мінск-трансе паведамілі, што за ДТЗ спыненыя рухі трамваяў на маршрутах нумар 1, 5 і 6 у кірунку Чырвонай. Гэта адбылося ў 11:03. Рух трамвая нумар 1 і 6 арганізаваны да возера, нумар 5 да Бядулі. Таксама працуе часовы аўтобусны маршрут нумар 906 Карбышава-Чырвоная. У картатэцы агентаў латвійскага КДБ знайшліся дзясяткі беларусаў і ўраджэнцаў нашай краіны. Латвія адкрыла архівы КДБ і адразу ўзнікла некалькі скандалаў. Гэтак мясцовы праваслаўны мітрапаліт расійскай праваслаўнай царквы не толькі быў агентам, але яшчэ і даручаў кіраваць маёмасцю царквы свайму КДБшнаму куратару. Маецца на ўвазе Александр Кудрашоў, цяперашні мітрапаліт Александр. Святар быў вербаваны ў 1982 годзе. Еўрарадыё пералічвае некалькі агентаў з Беларусі і рыхтуе больш поўны матэрыял, які з'явіцца на нашым сайце крыху пазней. У суседняй Польшчы на нядзелю абвешчаная нацыянальная жалоба ў сувязі са смерцю 12 польскіх шахцёраў у выніку выбуху метану ў шахце ля мястэчка Карвін у Чэхіі у чэшскай частцы Сілезіі. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы па-ранейшаму ў жывым эфіры. Гэта стартапніца, сумесны праект Еўрарадыё і сайта bel.biz. У нашай студыі Юлія Няхай, рэдактарка bel.biz, і Яраслаў Ліхачэўскі, SEO стартапа DeepD, які распазнае хваробы па фатаграфіі вачэй. Яшчэ раз прывітанне, Юлія і Яраслаў. Скажы прывітанне. Прывітанне. Да, мы спыніліся, уже не памятаю, на чым мы спыніліся, але вось хочацца, каб Яраслаў больш расказаў пра саму сістэму, таму што яна вельмі карысная, вельмі цікавая, у парні такія вельмі цікавыя чэлленджы, і увогуле гэта адзін з самых маіх любімых медычных стартапаў беларускіх. Вось, раскажы, якія захворванні вы зараз навучыліся, да? Распазнаваць? Да. Зноў-такі, як я ўжо казаў, мы спрабуем сегментаваць найбольш вузкі сегмент, зноў. Каб з ім выйсці на рынок, мы выбралі 3 самых распаўсюджаных захворванняў у свеце. Самае распаўсюджанае захворванне – гэта асложненне на дыябет. Яно называецца дыябетычная рэцінапатія. Я пра яго больш падрабязна раскажу. І яшчэ 2 захворванні, яны ўзроставыя, гэта глаукома і ўзроставая макуладыстрафія. Гэта 2 глобальных тренды ў сусветнай медыцыне. Гэта хранічнае захворванне, кшталту дыябета, і гэта тое, што насельніцтва старэе. Мы працуем у першую чаргу над дыябетычнай рэцінапатіяй, над другую над узроставым захворваннем, і з імі мы будзем выходзіць на рынок, потым пашыраць гэта ўсё. Чаму дыябетычная рэцінапатія? Па-першае, у свеце 500 мільярды людзей хворых на дыябет. У кожнага дыябетіка вельмі высокая рызыка захворвання гэтай рэцінапатіі. А яна прыводзіць да слепаты, таму што гэта кровазліянне на рэціну, і просто чалавек перастае бачыць. Прычым яна сіметрычная на оба вока, часцей за ўсё. Але ёсць добрыя навіны, 98% можна прадугледзець. Для гэтага патрэбна праводзіць рэгулярны скрынінг. І колькасць дыябетикаў яна вырасла за апошнія 20 год у 3 разы, а колькасць дактароў яна засталася такой жа. І гэта вялікая праблема, таму што дактары не паспяваюць усім дапамагаць. Таму, што робяць у развітых краінах? Яны эканомяць час дактароў, і яны дасылаюць пацыентаў рабіць здымкі у магазинах з акулярамі і у тэрапеўтаў, у звычайных дактароў, якія дапамагаюць, выпісваюць каплі ад носа. Яны робяць гэтыя здымкі, дасылаюць іх вузкім спецыялістам, афтальмолагам, яны іх апрацоўваюць уручную, вызначаюць, хто ў групе рызыкі, яны дыягнастуюць і дасылаюць назад дыягназ. Тут відавочная, на мой погляд, магчымасць для аўтаматызацыі. Мы проста гэтыя самыя здымкі апрацоўваем
аўтаматычна і робім тое ж самае, то бок мы не ставім дыягназ, пра тое, што мы казаў калега Кірыл тыдзень таму, мы не ставім дыягназ, гэта скрынінгавая праграма, то бок дыягназа яшчэ трэба дарасці, але мы кажам, каму варта звярнуцца да доктара, каму не варта. Гэта дапамагае пацыентам, таму што яны могуць раней выявіць захворванне і звярнуцца да доктара. Гэта дапамагае доктару, таму што ён не бачыць здаровых людзей, на якіх ён марнуе час, і ён у гэты час мог дапамагчы каму-небудзь іншаму. Гэта дапамагае страхавым кампаніям, таму што яны аптымізуюць свае выдаткі і прыбыткі. Гэта дапамагае эканомікам, таму што яны, па-першае, скарачаюць выдаткі на тых жа самых дыябетыкаў, і яны эканоміць грошы на тым, што людзі не губляюць зрок, яны застаюцца ў эканоміцы, працаздольнымі, яны працуюць на сваіх месцах, зарабляюць грошы і падвышаюць валавы ўнутраны прадукт. Так, менавіта. Тут выйграюць усе. Вельмі простая ідэя, але вельмі зразумела, як яе зрабіць. А як у вас з канкурэнтамі абстаіць справа? Добра, яны ёсць. О, это добра, да. Яны ёсць, прычым ёсць канкурэнты, ну як, у стартапах заўжды ёсць канкурэнты, якія вышэй радару, якіх ты бачыш, ёсць ніжэй радару, якіх ты не бачыш. Размаўляць можна толькі пра тых, хто ёсць вышэй радару, і самы класны канкурэнт, якога мы любім больш за ўсё, гэта Google. У іх ёсць падраздзяленне DeepMind, якое спецыялізуецца на штучным інтэлекце, і у іх ёсць распрацоўка у Брытаніі, у Лондоне разам з Морсфілдскім госпіталем, гэта адзін з найбуйнейшых глазных госпіталяў у свеце і старэйшых, і ў іх вось вельмі ўсё супер крута, але яны спецыялізуюцца на, скажем так, на дарагім сегменце, на дарагім абсталяванні. Мы стараемся keep it simple, то бок мы стараемся прынесці гэта бліжэй да людзей. Яны спрабуюць сделать гэта больш дасканала, мы працуем у іншым сегменце, несем да людзей. Але ў той жа час ёсць больш мелкія канкурэнты, 3 ў Штатах, 1 у Кітаі, гэта з таго, што мы ведаем, ну, але мелкія гэта адносна, там, адзін, напрыклад, падняў 25 мільёнаў інвестыцый ўжо. Колькі паднялі вы? Мы у працэсе раунда цяпер, і, магчыма, мы адкрыем лічбы, калі раунд закрыецца, але пакуль мы не можам гэтага рабіць. А можна спытаць усё ж такі, інвестары яны з Беларусі альбо з заходняй Еўропы? І увогуле ці разглядаеце вы перспектыву таго, каб у вас увайшлі беларускія інвестары? Мы разглядаем такую перспектыву, і у нас ужо ёсць нейкія там пэўныя перамовы і пэўныя дамовы, але ў першую чаргу мы шукаем інвестара не па геаграфічным прынцыпе, а ёсць такое паняцце, як smart money, напэўна, вы пра яго ўжо некалі размаўлялі, то бок мы шукаем вельмі спецыялізаванага інвестара, які разумее, што адбываецца ў медыцыне, які разумее, што адбываецца ў штучным інтэлекце, які ведае, куды нас весці, таму што... Ну, Беларусь такія ёсць. Это было пытанне ці сцвярджэнне? Я баюся, што яшчэ ў Беларусі такіх няма. Я вельмі спадзяюся, што яны з'явяцца, і, магчыма, калі-небудзь я прыкладу сваю руку для таго, каб яны з'явіліся, але пакуль мы не бачым у Беларусі вось гэты вузканапраўлены фонд. То бок мы адкрытыя для працы з рознымі інвестарамі, і розныя інвестары прыносяць сваю вартасць, але, ну, то бок, раунд складаецца з розных фондаў, яны аб'ядноўваюцца разам. Мы зараз шукаем адзін вузкаспецыялізаваны фонд, які забярэ значную частку раунда і які будзе весці потым нас у тым накірунку, у якім трэба. А вось ужо згаданы Google, гэта небяспека ці, наадварот, магчымасць? Бо я так разумею, што калі Google зразумее, што вы яго канкурэнты, у яго будзе, ну, в прынцыпе, дзве магчымасці. Ці задушыць вас як-небудзь, да, напрыклад, уліваючы ў свой аналагічны прадукт такія грошы, каб вы з ім проста не змаглі канкураваць, ці набыць вас, ваши тэхналогіі, ваши здольнасці і такім чынам ізноў жа і пазбавіцца ад вас і даць вам новую магчымасць. Ну, ты, ў прынцыпе, сам адказаў. Але я дадам яшчэ, ну, кожная пагроза гэта і ёсць магчымасць. Калі мы пагражаем Гуглу,
я вельмі спадзяюся, што калі-небудзь мы пачнем пагражаць Гуглу, то вельмі добры сыход для нас, калі яны нас набудуць, мы просто зробім кэш-аут і зоймемся новай добрай справай. Альбо калі мы пагражаем Гуглу, гэта значыцца, што нас можа падтрымаць Facebook, Amazon, Microsoft, Huawei. Калі яны набудуць вас, але не будуць, але з умовай, што вы застанецеся працаваць на гэтым праекце. MSQRD, наколькі я памятаю, напрыклад. Это earn-out, ёсць такі тэрмін, калі увогуле, нават калі адбыўся экзіт, стартап павінны 2-3 годы працаваць у яго экасістэме, карпорацыя, якая яна была. Гэта, без гэтага ніяк. Гэта ўмова. Гэта, ты, мабыць, прапусціў, рабства скасавалі не так даўно, таму Дарэчы, па апошніх навінах у Беларусі... не паўсюль. На ўсё жыццё яны нас не прывяжуць, трэба будзе адпрацаваць пэўны час, але гэта нармальна, усе да гэтага гатовы. Да таго ж, ты ж разумееш, кагосьці з каманды яны забяруць, кагосьці не забяруць, там ёсць варыянт. Калі, напрыклад, які-небудзь вялікі прыватны беларускі медцэнтр прапануе вам свае грошы, але наўзамен паставіць умову, каб толькі яго кліенты мелі магчымасць так дыягнаставаць. Прабач, калі ласка, ты сказаў вялікі, беларускі... ёсць прыватны паставіць нейкія умовы. Мы недавно ездзілі ў Ізраіль. Мне вельмі спадабалася тым, што ў іх вельмі падобны да нас майндсет. Яны кажуць, ізраільскага рынку не існуе. Забудьце пра яго. Таму што краіна з менш чым 10 мільёнамі насельніцтва, асабліва з нашай пакупніцкай здольнасцю, гэта не рынак. Давайте будзем шчырыя самі з сабой. Гэта не рынак, і гэта для нас вельмі добрая магчымасць, таму што, на мой погляд, вялікая праблема расійскіх стартапаў, што яны лічаць, што яны могуць вырасці на лакальным рынку, і на гэтым іх гісторыя сканчаецца. Мы разумеем, што лакальнага рынку для нас няма, і нам трэба ісці на вялікія рынкі, Еўразвяз, Штаты, Індыя, магчыма, Кітай. І вось там у нас ёсць магчымасць вырасці, таму што такое стартап? Добра, ладно, скарэктуем пытанне. Фармацэўтычны гігант, Санофі Пастэр, Bayer у конкурсе. Ужо ёсць Bayer. Да, ёсць Bayer. Ён не ставіць вам такую умову, каб ваш стартап і супраца з Байером быў менавіта перавагай кампаніі Bayer, іх канкурэнтнай перавагай. Паш, глядзі, у нас ёсць план, і ў плане ёсць лічбы. Мне цікава, калі Bayer прыходзіць і прапаноўвае нешта, што укладаецца ў наш план і выконвае нашы лічбы, мы кажам, окей, мы з вами працуем. Калі яны нам прапануюць умовы менш цікавыя, чым мы сабе запланавалі, мы кажам, мы з вами можам працаваць вось на такіх умовах, а вось гэтага мы вам даць не можам. І ўсё. І губляеце Bayer. Чаму губляем? Магчыма, губляем. Нет, нашы умовы... Раскажы кейс пра тэлемедыцыну ў Галандіі, які быў. Хлопец таксама прыйшоў, штосьці прапанаваў і... Нагадай. Нагадай, скажи кейс пра тэлемедыцыну. Я на беларускай мове так не магу складна, як Ярослав. Памятаеш, ён адасаў добры датасет, але захацеў... Так, у нас былі перамовы з адной з найбуйнейшых... Тэлемедыцынскія кампаніі — гэта адзін з асноўных нашых кліентаў патэнцыйных. Тэлемедыцынскія кампаніі і сеткі магазінаў оптык. І у нас былі перамовы з уладальнікам адной з найбуйнейшых тэлемедыцынскіх кампаній у Нідерландах. Ён прапанаваў нам добры датасет, ён нам прапанаваў выхад на галандскі рынак, але ён хацеў за гэта 25% нашай кампаніі. А гэта тое, што не ўкладаецца ў нашу стратэгію ніяк. І мы яму адмовілі, таму што гэта не ўкладаецца ў нашу стратэгію. Так мы яго згубілі, але мы не згубілі магчымасць вырасці да таго, што мы сабе запланавалі. Таму часам варта згубіць умоўны Bayer, каб усё ж такі дамагчыся свайго. Я зразумеў, што, ў прынцыпе, да магчымасцяў ты ставішся з такога гледзяшся, што яны яшчэ будуць. А яны заўжды з'яўляюцца. Вось як ты зработаў гэтую стратэгію? У цябе такое вось добрае разуменне, што павінны трэба рабіць. І такі не беларускі светапогляд, як калі даюць,
трэба браць, да, і все, таму што заўтра не будзе. Я табе Не зараз будь табе патлумачу. стартаперам. Глядзі, тут усё проста. Ты абіраеш паміж працай у ЕПАМе за 5К і сваім уласным праектам, які табе што-небудзь прынясе. Калі ты абіраеш не. першае, Прынясе ці не прынясе? Ці не прынясе. А 5К это вот ну, сініца ў руках. калі ты абіраеш сініцу ў руках, то ты проста ідзеш працаваць у ЕПАМ і не парышся, таму што 5К ў Мінску ты можаш сабе дазволіць усё. Калі ты ўсё ж такі выбіраеш рызыкаваць, то ты альбо гуляеш па-крупнаму, альбо вяртаешся ў ЕПАМ. То бок не па-крупнаму рызыкаваць. Ну, не цікава. Не цікава і не мае сэнсу. Ну, круто. Ярослав, а можна вось ты сказал, што Беларусь гэта не рынок, але ўсё ж такі магчыма нейкім чынам наша краіна ўсё ж такі упісваецца ў вашу стратэгію, то есть колькі зараз у вас чалавек працуе ў камандзе, на якім вы стане зараз, Мы як добрыя разработчыкі, распрацоўшчыкі могуць з вами папрацаваць? Мы толькі адкрылі офіс у Мінску. Клас. Мы дзякуй, да, гэта вельмі важна для нас. Не, ну правда. Таму што гэта то, з чаго я пачаў. У нас добрая інжынерная экспертыза і добрая медыцынская экспертыза. Гэта у прынцыпе тое, на чым мы можам расці, на чым мы можам канкураваць з Гуглом. Таму гэта наша золата, гэта тое, што дапаможа нам стварыць добры, якасны, канкурэнтназдольны прадукт. Ну, я так зразумеў пытанне Юліі, наколькі ўжо сфарміраваная каманда, ці можа хто-небудзь далучыцца да вас? Распрацоўшчыкі, лекары, маркетолагі, не ведаю, да? У нас на дадзены момант сфарміравалася каманда дактароў. Гэта ўсё яшчэ ў працэсе юрыдычным, але мы ўжо ведаем, з кім мы хочам працаваць, і ведаем, хто хоча працаваць з намі. Таму што, гэта было нескладана, мы ведаем усіх гэтых людзей. Інжынерную каманду мы яшчэ толькі набіраем. Яна пакуль будзе невялікая, але мы так больш узважліва падыходзім да гэтага працэса, таму што вельмі важна залажыць правільны фундамент інжынернай каманды з самага пачатку. Таму вакансіі інжынераў адкрытыя. Мы шукаем вельмі суворага ML. Это Machine для мяне. Machine learning спецыяліста, які зможа гэта ўсё выбудаваць. Сябры, на жаль, вельмі на жаль, і другія 12 хвілінаў прыляцелі вельмі хутка, і на гэтым мы мусім скончыць, але магчыма гэта і добра. Ярослав не адкрыў нам далёка ўсіх сваіх сакрэтаў. Знайсці яго ў прынцыпе не складана, ёсць фейсбукі і іншыя штукі, а на крайняк можна задаць пытанне проста ў каментарах да гэтага відэа там, дзе вы яго пабачыце. Мы гэтае пытанне абавязкова перададзім куды трэба. Гэта была стартапніца. Ужо я не ведаю, які, перастаў іх лічыць. Мне здаецца, што праект жыве і гэта добра. Юлія Няхай, рэдактарка Белбіз, была ў нашай студыі. Дзякуй, Юля, да пабачэння. І Ярослав Лихачевскі, CEO праекта DeepD, які дапамагае людзям распазнаць хваробы па фотаздымках вачэй. Ярослав, дзякуй, Паша. Да пабачэння. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.